Привет, я будаўнічы блогер Павел Береснев, і вы глядзіце сумесны праект партала Тутбай і хаты з краю. У сваёй аўтаномнай хаце без падлучэння да стацыянарнай электрычнасці мы пражылі 991 дзень. Гэта 2 гады, 8 месяцаў і 16 дзён. Апошняя зіма была вельмі цяжкай. Спачатку пачалі здыхаць акумы, а потым за 2 тыдні да падключэння да электрычнасці згарэў інвертар. І гэты час прыйшлось дажываць проста на генератары, без аўтаномнай станцыі. Але вось нарэшце справа электрыфікацыі, распачатая 100 гадоў таму, дайшла да нашай вёскі. У раёне індывідуальнай забудовы, дзе стаіць мая хата, нарэшце запусцілі падстанцыю і паставілі лініі. І я быў першым спажыўцом. У гэтым відосе я раскажу пра тое, што трэба зрабіць, каб падключыць сваю хату да электрычнасці. І самае галоўнае, колькі гэта ўсё каштавала. Самы першы крок – гэта напісаць заяву на выдачу тэхнічных умоваў. Для гэтага я паехаў у Воложын. Спачатку ў райвыканкам да архітэктара. Узамен маёй заявы мне выдалі іншую паперку, з якой я і паехаў у валожынскія электрасеткі. Ужо на гэтым этапе важна ведаць, колькі магутнасці вы сабе хочаце на дом, і якія прыборы ў вас будуць уключаны. Электрапліта, электракацёл, бойлер ці яшчэ што-небудзь. Пасля гэтага калі-небудзь да вашага ўчастка завітае прадстаўнік электрасетак, які паглядзіць, ад якой падстанцыі і ад якога слупа вас можна падключаць, нешта сабе замалюе ў схему, і вам застанецца чакаць, калі вам выдадуць тэхумовы. І ўжо пасля гэтага можна планаваць усё астатняе, таму што ў тэхумовах вы ўбачыце, колькі ж рэальна магутнасці выдзелілі на вашу хату, зыходзячы з магчымасцяў электралініі. Цалкам верагодна, што кілават вам дадуць менш, чым вы прасілі, і таму прыйдзецца свае хацелкі і абсталявання падганяць пад тое, што дазволена. Далей я заказаў 2 праекты. Адзін на знешняе падключэнне, гэта вот скрыня, а другі праект на тое, што знаходзіцца ў мяне ў хаце, на шчыткі. Дамову на знешняе падключэнне, а таксама монтаж вось усёй гэтай скрыні з лічыльнікамі я заказаў у валожынскім рэсе, і, як я зразумеў, альтэрнатыў тут асабліва няма. А вось унутраны праект я заказаў у мясцовых электрыкаў з ІП, якія ж мне, уласна кажучы, все мои шчыткі потым і сабралі, а таксама падлучылі электракацёл. У маёй хаце ўжо была ўнутраная праводка, але ўсё роўна я электрыкам расказаў все свае хацелкі на будучыню, для таго, каб яны правільна спраектавалі шчыток і сабралі яго так, каб потым 100 разоў яго не перабіраць пры розных маіх інавацыях. Узгадненнем праекта ў высокіх інстанцыях я не займаўся. За мяне гэта рабілі валожынскія электрасеткі і электрыкі-пэшнік, а я ў гэты час пракладаў кабелі па сваім участку. Траншэй мне пракапаў злоўлены на поле міні-экскаватар, а кабеля я ўкладваў сам. І гэта справа не з лёгкіх. Кабель вельмі цяжкі. І добре, што я папрасіў яго парэзаць на 2 часткі, інакш бы я яго проста не змог запіхаць в машыну. І то ён скручваецца з такім дыаметрам, што ледзьве влезла ў мой багажнік. Трэба 2 вось гэтыя кабелі, которые 5 на 16, пракласці ад слупа па вось гэтай траншеі і да дома. А вось гэты кабель, который 5 на 6, я буду працягваць ад дома, вось так, і да навеса. Гэта кабель на перспектыву. Раптам я захачу сабе электрамабіль. Сядзець па шыю ў траншеі і засоўваць туды кабель у зімовую слоту – гэта далёка не спа-курорт. Ну і па самой укладцы кабеля ёсць нюансы. Напрыклад, каля яго не павінна быць камянёў. Яго трэба ўкладваць змейкай, а зверху не забыць пакласць сігнальную стужку. Калі праекты былі гатовы і зацверджаны, я выпісаў з валошынскага рэса брыгаду, якая прыехала і за палову дня зманціравала мне вось гэтую скрыню, а таксама зрабіла заземленне. 47. Мало. Добавляю. Электрыкі, якія збіралі шчыткі ў маёй хаце, працавалі з раніцы і да позняга вечара. Вось гэты шчыток для электракатла, а вось гэта для ўсяго астатняга. Яшчэ трэба было праверыць электрафізічныя параметры маёй праводкі. Для гэтага я выклікаў асобнага спецыяліста, які прыехаў і з нейкім прыборам празваніў маі разеткі, а потым выдаў акт праверкі. Нарэшце прыехала камісія. Яны праверылі і скрыню на вуліцы, і гэтыя шчыткі, і ўсё астатняе, ці ўсё зроблена па праекту. А потым паставілі ў скрыню і ў шчыткі пломбы, а таксама апламбіравалі электракацёл. Далей я паехаў у энергазбыт заключаць дамовы і адкрываць рахункі абанента, а электрычныя сеткі атрымалі нарад на падключэнне маёй хаты да электрычнасці. Квест пройдзены. Цяпер моя хата сілкуецца не ад сонца, а ад электралініі.
А што будзе з маімі сонечнымі панелямі, я раскажу ў наступным відэа. Таму падпісывайцеся на хату з краю, каб яго не прапусціць. Да пабачэння!